танцую, я не уяўляю свайго жыцця без танцаў. У розных танцах я себе спрабавала, і аднойчы я трапіла на працу ў сацыяльны цэнтр. Я працавала там з пенсіянерамі, але заўсёды збегала ў аддзяленне для ребят з інваліднасцю, там мне было цікавей значна. Вось, і мы з імі неяк паспрабавалі танцаваць, паспрабавалі разам зрабіць танец на калясках. І пасля таго я адчула, як гэта файна, як гэта здорава, як мне гэта падабаецца, як мне з імі проста. Раз, два, три. Сердце уже тянет жесть, все тебя пишет Займацца да нас прыходзяць выхаваўцы дзённага цэнтру Прикаритас, людзі з рознымі формамі інваліднасці, а таксама завітваюць да нас ребяткі з клубнага дому «Крылы надзеі» і прыходзяць самастойна, пра нас даведваюцца нешта і прыходзяць да нас, я нават не ведаю, адкуль прыходзяць, проста праз інфармацыю з інтэрнэту. А валанцёры, яны прыходзяць ад Карітасу ў асноўным, але мала і не заўсёды. Меня зовут Алина, мне 12 лет. Я занимаюсь танцами, потому что мне нравится, как они делают вот эти все перевороты. Танец мы изучаем «Белые медведи».